Дорогие сябры, это был фрагмент композиции «Огонь», якая вышла на усіх лічбовых пляцоўках. Песни про каханне, про веснавое каханне, про бадзёры настрой, про тое, што каханне збівае нас з ног, як гэты рыф з гэтай песні. Таму, калі любіце панк-рок, бадзёры настрой, калі любіце патанчыць, то калі ласка паслухайце і падтрымайце мяне і беларускі панк-рок. Дзякуй.